Калі Бог будзе судзіць увесь свет агнём, як ён адкрые шлях збаўлення для чалавецтва? Сёння ў пропаведзі «Два суды і Пасха» вывучым Божае Слова і пацвердзім праз Біблію гэты шлях збаўлення, каб мы ўсе маглі верна ісці па ім. 오늘 두 가지 심판과 유월절이라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 살펴보도록 하겠습니다. Два суды – гэта час Ноевага патопу, калі Бог упершыню судзіў свет вадой, і другі – у апошнія дні, калі Бог зноў будзе судзіць свет агнём. Упэўнены, вы ўсе памятаеце і ведаеце гэтыя ісціны, запісаныя ў Бібліі. Чаму свет будзе судзімы? Давайте разгледзім часы, калі Бог судзіў свет. Дні Ноя, дні Садома і Гаморы і апошнія дні. Што агульнага паміж усімі гэтымі часамі? У кожны з гэтых перыядаў людзі былі непакорлівымі, адчужанымі ад Бога, злымі і амаральнымі. Такая сацыяльная з'ява існавала ў тыя часы. Я малюся, каб сёння мы ўсвядомілі, як у дні Ноя, Садома і Гаморы, і в апошнія дні наш вораг д'ябал выкарыстоўвае злыя задумы, каб адвесці людзей ад Бога. У казанні «Два суды і Пасха» разгледзім пасланне да Габрэяў, раздзел 11, верш 6. Звернемся да паслання да Габрэяў, раздзел 11, верш 6. А без веры дагадзіць Богу немагчыма. Ідучы шляхом Євангелля, мы пастаянна знаходзімся пад уплывам свету. Мы лёгка акунаемся і прыстасоўваемся да асяроддзя, да спосабу мыслення людзей, іх ладу жыцця і звычаю грамадства. Бог працуе, каб зрабіць нас новым стварэннем. Яго воля і жадання для нас такія. Вось такім чалавекам я хачу, каб ты быў. Але на нас часта ўплывае свет. Аднак з верай мы здольныя пераадалець усе гэтыя ўплывы. Але калі ў нас няма веры, куды пацячэ наша духоўнае жыццё? Куды пацякуць нашы сэрцы? Мы непазбежна пачнём глядзець на свет і думаць, але ж усе так робяць. Тады становіцца цяжка жыць так, як жадае Бог, то бок быць народжаным звыш. Менавіта вера дазваляе нам абараняцца ад свецкіх уплываў, бо яна ставіць мэтай жыцця Царства Божае, ці не так? Працягнем. А без веры дагадзіць Богу немагчыма, бо трэба, каб той, хто прыходзіць да Бога, верыў, што Ён ёсць, і ўзнагароджвае тых, хто яго шукае. Верою Ной, атрымаўшы абвяшчэнне пра тое, што яшчэ не было бачна, богабаязна збудаваў каўчэг на выратаванне дому свайго. Ёю касудзіў ён світ і зрабіўся спадкаемцам праведнасці па веры. Сказана, вераю Ной, атрымаўшы абвяшчэнне пра тое, што яшчэ не было бачна, богабаязна збудаваў каўчэг на выратаванне дому свайго. Усе. Ці лёгка мець веру ў тое, чаго мы яшчэ не бачылі? Уявіце, увесь свет пакрыты вадой. Такога ніхто з нас ніколі не бачыў, нават і цяпер. У дні Ноя увесь свет быў затоплены. Вы можаце гэта ўявіць? У той час такое было проста неўяўляльным. Таму ў Габрэяў 11 раздзел называе гэта тое, што яшчэ не было бачна. Падобна і будучы суд над светам агнём, тое, чаго мы яшчэ ніколі не бачылі. Увесь свет будзе ахоплены агнём. Хіба гэта не неймавернае відовішча? І ўсё ж у Пісанні гаворыцца, што Ной паверыў у гэта. Ён паверыў. І што ён падрыхтаваў? Ён падрыхтаваў каўчэг дакладна так, як загадаў яму Бог.
Пацвердзім гэта ў быцці, раздзел 6, верш 9. Быццё, раздзел 6, верш 9. 구절의 말씀 함께 보겠습니다. Вось жыццё Ноевае. Ной быў чалавек праведны і беззаганны ў родзе сваім. Ной хадзіў прад Богам. 그가 하나님과 동행하였으며 그가 세 아들을 Ной спарадзіў трох сыноў – Сіма, Хама і Яфета. 때에 Якое было становішча ўсяго свету. 하나님 앞에 어떠했다고요? Але зямля разбэсцілася прад абліччем Божым і напоўнілася зямля злачынствамі. Што да маралі і этыкі, увесь свет стаў надзвычай бязбожным і сапсаваным. 참 악하고 엄난한 이런 어떤 입장이 되니까 12절에요. Давайте паглядзім на верш 12. 땅이 폐기하였으며 «І паглядзеў Господь Бог на зямлю, 모든 і вось яна разбэшчаная, бо ўсякая плоть скрывіла дарогу сваю на зямлі. І сказаў Господь Бог мою, канец усякай плоті прыйшоў прад аблічча маё, бо зямля напоўнілася ад іх зладзействамі. І вось я вынішчу іх з зямлі. Зрабі сабе каўчэг з дрэва гофер, ацекі зрабі ў каўчэзе і прасмалі яго смалою усярэдзіне і звонку». Бог загадаў Ною падрыхтаваць каўчэг і ўвесці ў яго па пары кожнай жывёлы, самца і самку, падзяліўшы іх на чыстых і нячыстых. 그 방주 안으로 드릴 수 있도록끔 이렇게 이제 하나님께서 다 명하셨던 것이죠. Працягнем з 21 верша. 너는 먹을 모든 «А ты вазьмі сабе ўсякай ежы, якою кормяцца, і збяры да сябе, і будзе яна табе і ім ежаю». І зрабіў Ной усё, як наказаў яму Господь Бог. Так ён і зрабіў. Хоць Ной і не мог уявіць, як Бог будзе судзіць свет вадой, ён верна выканаў усё, што загадаў яму Господь. Паводле таго ж прынцыпу і мы сёння выконваем Божую запаведь. Прапавідуйце Евангелие ў Самарыі і аж да краю зямлі. Сёння мы жывём у бязбожным і распусным пакаленні. Але і ў такім свеце Бог дзейнічае, каб збавіць сваіх умілаваных дзяцей. Як Бог падрыхтаваў каўчэг перад судом над светом вадою, так і ў гэтыя апошнія дні ён падрыхтаваў Сіён, каб усе маглі ўвайсці ў яго. І ці не даручыў ён нам каштоўную місію абвяшчаць гэта ўсяму свету? Найважнейшы урок сённяшняга паслання. Хоць Ной ніколі не бачыў нічога падобнага, ён паверыў Божаму слову і выканаў усё так, як яму было загадана. Падобна і будучы суд агнём над усім светам. Падзея, якой мы ніколі не бачылі. Менавіта таму мы, як Ной, павінны падрыхтавацца да нашага выратавання ў гэтым веку. Мы павінны стаць тымі, хто зможа весці ўсе народы, каб яны маглі вярнуцца ў Сіён. Назва сённяшняга паслання – «Два суды і Пасха». І мы бачым, што абставіны гэтых двух судоў надзвычайна падобныя. Давайте паглядзім на 2 Петра, раздзел 3, верш 6. Другое Петра, раздзел 3, верш 6. «Таму тагачасны свет загінуў, будучы затоплены вадою». Гэта тлумачэнне про часы Ноя. А цяперашняе неба і зямля захаваныя тым самым словам. Слова, якое Бог даў, судзячы свет вадою, было ягоным словам, і яго абвяшчэнне суда агнём таксама яго слова. Зберагаюцца. Для чаго? Вагню, на судны дзень і загубу? Што за людзі? Язбожных людзей. Урэшце рэшт, усе бязбожныя людзі гэтага свету падлягаюць суду, як і ў часы Ноя. Таму у нас няма абсалютна ніякіх падстаў пераймаць іх учынкі ці ісці за іх ладам жыцця.
Мы не павінны казаць, але астатні свет робіць гэта, і гэта здаецца нармальна. Наш эталон ва ўсім заўжды Бог. 항상 모든 기준이 하나님이 되어야 되겠고. Трэба заўжды пытацца, як гэта бачыць Бог. 생각할 줄 아는 우리가 Хіба не тады мы зможам праз належную веру застацца вернымі да канца і ўдзельнічаць у збаўленні, якое атрымаў Ной? 참할 수 있지 않겠습니까? Працягнем з верша 9. 의 말씀 봅니다. 주의 Не марудзіць Гасподзь з выкананнем абяцання, як некаторыя лічаць гэта марудлівасцю, а доўга трывае нас, не хочучы, каб хто загінуў, а каб усе прыйшлі да каяння. 고 회개하게 이르기를 원하신다고 했습니다. Бог чакае, што мы будзем цвёрда стаяць на правільным стандарце веры, якога Ён жадае, каб перамагчы свет, перамагчы усе свае слабасці і заўсёды перамагаць усе выпрабаванні і падманы сатаны. 항상 승리하는 이와 같은 위치에 서기를 하나님께서는 기다리고 계십니다. Верш 10. 그러나 주의 날이 Прыйдеш дзень Гасподні, як злодзей ноччу, і тады нябёсы з грукатам мінуцца, а стыхіі, распаленыя, разбурацца ўшчэнт, зямля і ўсе дзеі на ёй згараць. 드러나리로다. 이 모든 Калі так усё гэта зруйнуецца, дык якімі павінны быць? 마땅하뇨. 여기도 보니까 Як вы бачыце тут, на якім жыцці Бог робіць націск? 앞세웠습니까? У святым жыцці і пабожнасці вы. Гэтыя ўрыўкі з Бібліі паказваюць нам, што адбылося ў часы Ноя, Садома і Гаморы. Па меры таго, як людзі станавіліся неўспрымальнымі да пабожных паводзін і далёка адыходзілі ад пабожнасці, Бог пастаянна кіраваў над імі судом. 하는 것을 성경을 통해서 우리가 확인할 수 있는 대목들입니다. 12절. Верш 12. Хто чакае і прагне прышэсця Дня Божага, калі ўспаламнённыя нябёсы разбурацца, што яны разбураць? І распаленыя стыхіі, наш фізычны цела растопяцца. 우리는 그의 약속대로 Але мы, паводле абяцання ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве праўда. 이와 같은 그 광경 상상이 됩니다. Усе. Ці можаце вы ўявіць такую сцэну? 하늘이 Вы можаце спытаць, як можа расплавіцца цела? 하나님께서 Як могуць нябёсы згарэць у Ані? Нават калі Бог загадаў Ною, падрыхтуй каўчэг і загадаў яму ўвайсці ў яго, людзі задаваліся пытаннем, адкуль у свеце возьмецца столькі вады, каб пакрыць усю зямлю. Гэта неймаверная сцэна. Аднак Ной верыў Божаму слову, бо гэта было яго слова. І рабіў усё, як яму было загадана. 이 사실도 Гэтак жа мы павінны верыць, што Бог будзе судзіць увесь свет агнём і ўвайсці ў Сіён, як ён загадаў. 본받지 말고 Не прыстасоўвайцеся да гэтага свету і не вучыцеся ў гэтага пакалення. 경건함과 거룩함 속에 Я веру, што мы павінны ісці шляхом веры ў пабожнасці і святасці, згодна з гэтым вучэннем. Працягнем з 13 верша. 우리는 그의 Але мы, паводле абяцання ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве праўда. 너희가 Дык вось, любасныя, чакаючы гэтага, што нам рабіць? Пастарайцеся з'явіцца перад ім неапаганенымі і беспагібнымі ў свеце. 힘쓰라고 했습니다. Хіба ж нам не варта больш імкнуцца і працаваць у гэтай справе? 그런 우리가 돼야 되지 않겠습니까? Бог загадаў нам хутка абвясціць добрую вестку усім у свеце, перш чым ён асудзіць яго агнём у канцы веку. 복된 기별을 Гэта добрая вестка, якой мы павінны дзяліцца, бо той час настане. 하는 틀림없이 올 거니까. Звернемся да Матвея, раздзел 28, верш 18. Матвея, раздзел 28, верш 18. І прыступіўшы, Ісус сказаў ім: «Дадзена мне ўсякая ўлада на небе і на зямлі. 내게 주셨으니 그러므로 너희는 Дык ідзіце, навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Святога Духа, 내가 너희에게 вучачы іх выконваць усё, што я запаведаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні до сканчэння веку. 함께 있으리라 Амін. 하시니라고 했습니다. Што нам сказано рабіць з усім, што я запаведаў вам? 어떻게 하고 있으라고요? Сказано, захоўвайце. Больш за тое, ён загадаў нам ісці і абвяшчаць гэта кожнаму народу.
У часы Ноя Бог даў кожнай жывой істоце магчымасць, перш чым судзіць свет вадою. Аднак, паколькі люди жылі непакорна, яны кпілі са словаў Божых і пагарджалі імі. Яны таксама кпілі са слова Божага і пагарджалі ім у часы Эзекіі, і нават у наш час працягваюць кпіць і пагарджаць ягоным словам. Яны адмаўляюцца звяртаць увагу на любыя указанні ці кіраўніцтва, якія дае ім Бог. Але калі смерць будзе на іхнім парозе, і яны нарэшце апамятаюцца, думаючы, я павінен патрапіць у каўчэг, ці змогуць яны туды пайсці? Гэта немагчыма. Ці не таму многія члены сям'і Сіона цяпер едуць за мяжу з намерам прапаведаваць Евангелие тым, хто яшчэ не чуў гэтай весткі. Откроем Ісаі, раздзел 43, каб прачытаць слова абяцання. Калі Бог будзе судзіць свет агнём, ён выратуе нас. Такія весткі сапраўды каштоўныя і блаславёныя. Давайте паглядзім на Слово Божие ў кнізе Ісаі 43, верш 1. А сёння так, кажа Гасподзь, які стварыў цябе Якаве і ўладзіў цябе Ізраіля. Не бойся, бо я адкупіў цябе, назваў цябе імем тваім, ты мой. Ці будзеш пераходзіць праз воды, я з табою, альбо цераз рэкі яны цябе не патопяць, а ці пойдзеш цераз агонь, не апячэшся, і полымя цябе не апаліць. Бо я, Гасподзь Бог твой, святы Ізраіляў, збаўца твой, на адкуп за цябе аддаў Егіпет, Эфіёпію і Савею за цябе. Якщо ты дарагі ў вачах маіх, шматкаштоўны, і я полюбіў цябе, дык аддам іншых людзей за цябе і народы за душу тваю. Не бойся, бо я з табою. Ён і сёння нясе нам гэтую вестку. Сярод вады і агню, што ён абяцае нам? Ён абяцаў быць з намі і выратаваць нас ад усяго гэтага. Давайте звернемся да Псалма 90, верш 7. Псалом 90, верш 7. Упадзе 1000 побач з табою і 10 000 праваруч ад цябе, але што будзе, да цябе не наблізіцца. Толькі глядзеш між вачыма тваімі і ўбачыш помсту бязбожнікаў. Бо сказаў ты, Гасподзь, надзея моя, Усявышняга выбраў ты прыстанішчам тваім, ліха цябе не спаткае, і пошасць жытла твайго не зачэпіць. Хіба Бог не абяцае, што бяда не наблізіцца да нас? Давайте разгледзім, як Бог абвясціў, што абароніць усіх дзяцей Сіёна. Суд вадой і суд агнём – гэта падзеі, якіх чалавецтва ніколі раней не бачыла. Аднак гэтыя падзеі будуць адбывацца паводле Слова Божага, таму нам загадана падрыхтавацца. Давайте звернемся да кнігі «Выхад», раздзел 12, каб прачытаць абяцанне, як ён выратуе нас з вады і агню. Паглядзім «Выхад», раздзел 12, верш 11. А ешце яго так, хай будзе паясніца ваша падпяразана, абутак ваш на нагах вашых, і кіі вашыя у руках вашых, і ешце яго паспешліва. Гэта Пасха Гасподняя. Верш 12. А я гэтай самай ночы прайду па зямлі егіпецкай і паб'ю кожнага першанца ў зямлі егіпецкай ад чалавека да быдла, і над усімі божышчамі егіпецкімі учыню суд. Я Гасподзь. І будзе ў вас кроў знакам на дамах, дзе вы знаходзіцеся, і ўбачу кроў.
Бог загадаў памазаць крывёю ягняці вушакі і перакладзіну дзвярэй. Што ён зробіць, калі ўбачыць кроў? І прайду міма вас, і не будзе сярод вас пошасці згубнай, калі буду караць зямлю егіпецкую. Гэта абяцанне спраўдзілася не толькі ў землі Егіпта каля 3500 гадоў таму. Што Бог кажа ў 14 вершы? «І хай будзе вам дзень гэты незабыўны». Што гэта за дзень? Гэта Пасха. «І святкуйце яго, як свята Господу, ва ўсяроды вашыя, як устанаўленне вечнае, святкуйце яго». Такім чынам, Пасху можна разглядаць як гарантыю Божага абяцання. Пасха ўтрымлівае вялікае абяцанне, што Бог заўсёды будзе абараняць дзяцей Сіёна, няхай гэта будзе суд вадой, агнём ці ў любой іншай сітуацыі. Таму, калі вы паедзеце за мяжу, я малюся, каб вы падрабязна расказалі пра гісторыю Пасхі і цалкам растлумачылі, чаму мы павінны яе святкаваць. Гэтак жа, як Ной рыхтаваўся да нябачанага, Бог даў нам Пасху, каб мы падрыхтаваліся да нябачанага. Ён рыхтуе шлях для ўсяго чалавецтва да вяртання ў Сіён, месца, дзе святкуюцца яго святы. У 12 раздзеле кнігі «Выхад» ён абяцае: «Прайду міма вас, і не будзе сярод вас пошасці згубнай». Якім чынам Бог дае нам гэтае абяцанне зараз? Ці ж не гэта абяцанне, якое Бог дае нам праз Пасху? Вось чаму ў 91-м псалме напісана: «Упадзе 1000 побач з табою, і 10 000 праваруч цябе, але, што паводле Бібліі адбудзецца». Абяцанне, што да цябе не наблізіцца. Каго датычацца гэтыя словы? Што яны павінны выконваць, каб атрымаць гэтае абяцанне? Гэта абяцанне, якое Бог даў тым, хто святкуе Пасху. Сёння, глыбока ўпісваючы словы Божай праўды ў сэрцы, пацвердзім праз Біблію дэталі пра дзень, калі Бог будзе судзіць свет агнём. Давайте звернемся да Ераміі, раздзел 4, верш 9. У Ераміі, раздзеле 4, вершы 9 напісана: «І будзе ў той дзень, кажа Гасподзь, што яны будуць рабіць. Замрэ сэрца ў цара і сэрца ў князёў». Біблія кажа, што яны страцяць мужнасць, бо тое відовішча будзе надзвычайна жахлівым і страшным. І жахнуцца святары. Што яны зробяць? Яны дзіву дадуцца прарокі. Астатні час вогненнага суда будзе напоўнены такімі сцэнамі. А цяпер звернемся да Ераміі, раздзел 5, верш 1. Ераміі, раздзел 5, верш 1. «Пахадзеце па вуліцах Єрусаліма, і паглядзеце і разведайце, і пашукайце на плошчах ягоных, ці не знойдзеце чалавека, ці няма таго, хто трымаецца праўды, шукае ісціны. Я, што ён зробіць, злітаваўся б з Єрусаліма». Хіба гэта не падобна на ўрывак, які мы ўжо недзе чулі? Дзе яшчэ ў Бібліі мы знайшлі такія словы? Перад знішчэннем Садома і Гаморы Аўраам маліў Бога: «Няўжо ты загубіш праведных з бязбожнымі?» Змяншаючы колькасць праведнікаў. Але паколькі не знайшлося і малой іх колькасці, Бог здзейсніў свой канчатковы суд агнём. І тут Бог кажа: «Ці не знойдеце чалавека, я пашкадаваў бы яго». Свет становіцца ўсё больш бязбожным, усё больш адыходзіць ад Божай праведнасці і духоўна чарствее. Хтосьці скажа: ці не занадта строгая царква Бога, трымаючыся толькі Бібліі? Як можна так душна жыць? Жыццё паводле Слова Божага ніколі не душыць. Гэта самы бяспечны, благаславёны і пэўны шлях. Таму мы павінны жыць з такім жыццём.
우리가 되어야 되겠습니다. При нагоді разгледьте уривки з 2 Петра, розділ 3, Малахії, розділ 4 і Сафонії, розділ 1. Звернемся до Ісаї, розділ 24, вірш 1. Ісаї, розділ 24, вірш 1. Вось Господь спустошае зямлю і робіць яе няплоднай, мяняе паверхню яе. Словы, што Бог пераверне зямлю, паказваюць, які вялікі яго гнеў. 뒤집어 엎어버린다고 했습니다. Хоць у біблейскай мове гэта змякчаны выраз, усё ж можна адчуць веліч святога гневу Божага. 이 지구를 그냥 하나님께서 Бог не проста пакідае зямлю, бо яе бязбожнасць пранізвае нябёсы. Ён робіць яе пустыняй і пераварочвае яе. 황무하게 하시고 뒤집어 엎어버리신다고 했습니다. Мяняе паверхню яе і рассейвае яе жыхароў. І што будзе народу, тое і святарам, што слузе, тое і гаспадару ягонаму, што служанцы, тое і гаспадыні яе, што пакупцу, тое і прадаўцу, што пазыкоўцу, тое і пазычальніку, што ліхвяру, тое і ліхвадаўцу. Зямля спустошана ушчэнт і зусім зрабаваная, бо Гасподзь вымавіў слова гэтае. 이 말씀을 하셨느니라. Бядуе заняпалая зямля, паніклы заняпалы сусвет, паніклі і ўзвышаныя з народу зямлі. І зямля апаганена пад тымі, што жывуць на ёй, бо яны пераступілі законы, змянілі статут, парушылі вечны запавет. 영원한 언약을 파였습니다. 그러므로 Затое праклён паядае зямлю і нясуць кару тыя, што жывуць на ёй. Затое спалены насельнікі зямлі і няшмат засталося людзей. 새 포도즙이 Плача сок гронкі, баліць вінаграднае лазе, уздыхаюць усе, хто весяліўся сэрцам. Спынілася весялосць тымпанамі, змоўк шум вясёлых, сціхлі гукі арфы. Ужо не п'юць віна з песнямі, згарчыла секера підком яе. Разбураны апусцелы горад, усе дамы замкнутыя, нельга ўвайсці. Плачуць па віне на вуліцах. Запамрочылася усялякая радасць. Што здарылася? Выгнана усялякая весялосць зямлі. У горадзе засталося запусценне, і брамы разваліліся. А пасярод зямлі паміж народамі будзе тое самае, што бывае пры абіванні маслін, пры абіранні вінаграду, калі закончаны збор. Усе паспрабуйце ўявіць такое становішча і такую атмасферу. Сярод усяго гэтага вестка, што Бог збавіць ад пошасцяў тых на Сіёне, хто святкуе Пасху. Адкупіць іх і прывядзе ў Царства Нябеснае усе. Хіба гэта не найпрыгажэйшая і найцудоўнейшая вестка? 이와 같은 소식이야말로 여러분 얼마나 아름답고 좋은 소식입니까? Гэтай весткай трэба дзяліцца з суседзямі, сем'ямі, сваякамі і ўсімі навокал. Мы не нясём нічога, што магло б нашкодзіць свету. Мы прыносім найвялікшую карысць чалавецтву. Хіба мы калі-небудзь вагаемся або баімся, даючы нешта добрае? Ты б сказаў: «Хачу падзяліцца з табой нечым. Табе б гэта вельмі спадабалася. Ты проста яшчэ гэтага не разумееш». На дзень нараджэння вашага дзіцяці ці бацькоў, рыхтуючы падарунак, хіба вы не даеце яго з думкай, яны будуць так радыя, калі адкроюць яго. 선물을 하나 준비할 때 이걸 열어보면 굉장히 기뻐할 것이다 하는 마음을 가지고 선물하지 않습니까? З такім сэрцам мы павінны прапаведаваць Евангелле, дзелячыся гэтымі дарамі. 이래서 Таму вестка, якую мы несём, гэта вестка вялікай радасці. 기쁨의 소식이기 때문에 Хіба яна не запісана ў Бібліі як Евангелле, што азначае добрая вестка. 복음이라는 이와 같은 내용으로 성경에 Давайте абвяшчаць яе паўсюль. 많이 알립시다. 세상은 Мы павінны абвяшчаць Божую волю. Як свет быў асуджаны вадою ў часы Ноя, так і Бог абавязкова здзейсніць суд у апошнія дні. 달리는 우리가 돼야 됩니다. 두렵고 Але гэта не толькі страшныя падзеі. Ёсць і Божае абяцанне збаўлення. 함께 있기 때문에 그 6월절 Таму павядзём усе душы да ісціны жыцця Пасхі. 문장원들을 다 인도하시고 그런 З такім сэрцам скажам усім: не прапусціце гэту магчымасць і скарыстайцеся ёю. 챙기십시오. 마지막 특별한 기회니까
Гэта апошняя і асаблівая магчымасць. Таму далучайцеся да нас на Пасху, свята жыцця, і атрымайце Божае дабраславенне і ласку. З гэтым сэрцам мы павінны прапаведаваць каштоўнае Евангелле Новага Запавету усім народам свету. Бог даў сваё слова, што гэтыя два суды абавязкова спраўдзяцца. Але тое, што людзі свету паводзяць сябе неасцярожна, не азначае, што мы павінны ісці за імі. Паводле Божага вучэння, калі Бог кажа, гэта не святое, гэта не пабожнае, мы павінны адкінуць такія рэчы. Хіба мы не народ Сіёна, які вучыцца і прытрымліваецца Божага вучэння? Тады мы павінны спытаць, якія вучэнні ёсць у Сіёне. І мы таксама павінны спытаць, як Бог вядзе нас у гэты час. Калі мы станем Божым народам, які сочыць за яго кіраўніцтвам і ідзе за ім, я ўпэўнены, Бог прывядзе свой народ у вечнае царства нябеснае, нават у гэтым бязбожным і пералюбным пакаленні. Такім чынам мы павінны спытаць сябе, чаму людзей судзілі ў дні Ноя і ў часы Садома і Гаморы, і чаму гэты апошні век стаіць перад судом Божым? Прашу вас, ніколі не забывайце гэтага. У такіх месцах людзі заўсёды рабілі ўсё, што супярэчыла Божаму вучэнню. Урок, які Бог даў нам сёння праз два суды і Пасху, у тым, што яго воля падрыхтаваць нас да гэтага веку, як ён рыхтаваў людзей у часы Ноя. Малюся, каб вы прынялі гэта да сэрца і з радасцю сустрэлі сёлетнюю Пасху. Спадзяюся, вы атрымалі ласку і завяршаю сённяшнюю пропаведь. Вялікі дзякуй. 감사합니다.